Максим Танк, Аве Мария. Звон кафедральны кліча на Аве. З цесных завулкаў злева і справа гуртам монашкі ў чорным адзенні цягнуцца, быццам сумныя цені. Тут і старыя, і маладыя. Аве Мария. Я не звярнуў бы і ўвагі, можа, каб не пабачыў між іх прыгожай адной монашкі, якая мае не больш хіба, як 17 маю. Чорныя вочы, бровы густыя. Аве Мария. Над паджалобнай вопраткай чорнай ты адгадаеш стан непакорны. Ножкі, якімі б на карнавалах і захапляла, і чаравала, смуглыя рукі, грудзі тугія. Аве Мария. Глядзіць набожна на крыж Пятровы, а я малюся на яе бровы. Няўжо, красуня, ты не шкадуеш, што хараство і жыццё марнуеш? Як танцавалі б ножкі такія? Аве Мария. Цябе атрутаю апаілі, ружанцам рукі табе скруцілі. Смялей, парві ты яго, не бойся! У полі недзе шуміць калосе. О, як бы жалі рукі такія! Аве Мария. А потым хутка прыйшло б каханне, страчала б з мілым свой золак ранні. А потым стала б ты гаспадыняй і калыхала б сваю дзяціну. О, як кармілі б грудзі такія! Аве Мария. Не знаю, можа, моя молитва мне помогла б выиграть гэтую битву. Але позвали яе. Монашка пайшла за ўсімі, уздыхнуўшы цяжка пад зводы змрочныя і глухія. Аве Мария.